Коронавірус застаецца рэальнай пагрозай. Сітуацыю з распаўсюджваннем захворвання абмеркавалі на вышэйшым узроўні. На нарадзе з кіраўніком дзяржавы, вышэйшыя службовыя асобы краіны, прадстаўнікі медыцынскай галіны і эксперты. Міністр аховы здароўя Беларусі падкрэсліў, што чацвёртая хваля характарызуецца высокім ростам захворвання, з якім рэспубліка яшчэ не сутыкалася. Пік па шпіталізацыі ў мінулай хвалі ковіда складаў у Віцебскай вобласці да 3,5 тысяч хворых. Рэгіён пераадолеў гэты рубеж. Але колькасць шпіталізацыі ў апошнія дні зніжаецца, адзначыў старшыня Віцебскага аблвыканкама Миколай Шарснёў. На сегодняшний день более 300 человек в целом по области уже более чем тот пик прошлой волны. И если до 10 октября у нас в отдельные дни прирост доходил 200, 300 и даже в отдельный день до 400 человек, то вот эта неделя предыдущая до 100. Поэтому можно уже осторожно сказать, что действительно, наверное, вирус начинает сдавать свои позиции. Стацыянары Віцебскай вобласці часткова перапрафіляваны для пацыентаў з COVID-19 і адпаведнымі паталогіямі. Медыкі працуюць з павышанай нагрузкай. На дапамогу прыходзяць прафесары і студэнты Віцебскага медыцынскага універсітэта. Цяжкіх пацыентаў з раёнаў пераводзяць у абласны цэнтр. У медустановах задзейнічаны больш за 80% кіслародных кропак. На далечванні каронавірусных пнеўманій працуе філіял рэабілітацыйнага цэнтра «Жалезнякі». У абласным шпіталі інвалідаў Вялікай Айчыннай вайны праходзяць реабилитацию после ковида. Достаточно большое количество по сравнению с предыдущими волнами это тяжелых пациентов реанимации. Реанимационные койки и специалисты в реанимации, конечно, работают посложнее, чем это было раньше. Во-первых, продолжительность заболевания тяжелее проходит. Ну и на сегодня у нас реаниматологов, наверное, 90-91% от всех работников реанимации заняты именно на ковид-инфекции. На сегодня все регионы задействованы в Витебской области. Провакцинированные у нас болеют, но по Витебской области это 2-3% от всех, которые находятся на госпитализации. В реанимации единичные случаи до аппаратов ИВЛ и летальных исходов у нас не доходило. Более 200 студентов уже трудоустроены в учреждения здравоохранения. Это поликлиники, станция скорой помощи, больницы. Есть медотряды, которые работают в регионах, в районных центрах. Кіраўнік дзяржавы запатрабаваў не адмяняць аказанне планавай медыцынскай дапамогі і па выніках нарады даў даручэнне выдаткаваць дадатковыя сродкі на барацьбу з COVID-19 з рэзервовага фонду прэзідэнта для падтрымкі ўрачоў, набыццё лекаў пра запас. Новая хваля коронавіруса імклівая і моцная. Пацыентаў усё больш, яны маладзейшыя, чым у мінулай хвалі, хвароба развіваецца хутка і працякае больш цяжка. Так характарызуюць эпідэміялагічную сітуацыю на перадавой. Колькасць хворых пастаянна змяняецца. Усе цяжкія выпадкі, калі патрэбна штучная вентыляцыя лёгкіх ці інтэнсіўная тэрапія, гэта, як правіла, непрышчэпленыя пациенты. Все возраста поступают, но можно отметить тенденцию, что больные помолодели. Если говорить про прививку, делать или не делать, однозначно делать. По общей статистике я сказать не могу, но по срезу, который к нам люди поступают, мы видим, что есть вакцинированные, которые заболели, но их процент ничтожно мал. Так, и, как правило, они уже вакцинировались, когда уже болели в латентном или инкубационном периоде. Пасля невялікага перапынку летам аддзяленні бальніцы аказвалі дапамогу па сваіх профілях, зноў перапрафіляванне пад патрэбы ковід-пацыентаў. Услед за тэрапеўтычным у ковідныя шпіталі паступова перайшлі акушэрскі корпус і хірургічны. Пацыентаў пераводзяць у іншыя медустановы. У бальніцы хуткай медыцынскай дапамогі 540 ложкаў палаты інтэнсіўнай тэрапіі і 42 рэанімацыйныя месцы прадастаўляюць для лячэння хворых на коронавірус. Обеспечены кислородными точками. Дополнительно 28 кислородных точек. Есть у нас кислородные концентраторы, средства индивидуальной защиты в достаточном количестве. Буквально сегодня мы еще дополнительно приобретаем 4 монитора пациента. Получили 26 реанимационных кроватей, каталог. Постепенно мы наращиваем свой ресурс, материальную базу. У Віцебскай абласной клінічнай бальніцы пад лячэнне COVID-19 перапрафіляваны ўралагічны корпус, больш за 180 ложкаў.
Урачы адзначаюць, што з новай хваляй каронавіруса нярэдка захворванне праходзіць больш цяжка, павялічылася патрэба ў кіслародатэрапіі. Рэанімацыя падзелена на зялёную і чырвоную зоны. 42 рэанімацыйныя месцы для пацыентаў з каронавірусам. Загадчык аддзялення анестэзіялогіі і рэанімацыі Александр Ганчароў выцягвае цяжкіх пацыентаў з каронавірусам, пачынаючы з сакавіка мінулага года. Хварэў і сам, пасля зрабіў прышчэпку. Четвертая волна коронавирусной инфекции, она достаточно тяжелая. Почему? Потому что категория пациентов – это более молодой возраст, это более тяжелые пациенты, которые нуждаются в кислородной поддержке, это пациенты, которым требуется искусственная вентиляция легких. У нас в реанимации за сентябрь месяц госпитализировано было в отделении реанимации 2 человека, которые были вакцинированы. Опять же, они имели сопутствующую патологию, это понятно, но тем не менее. А остальные все вакцинированы не были, однозначно. То есть тяжелых случаев, которые попадали бы в реанимацию после вакцинации, нету. Мы видим другое, мы видим то, что после коронавирусной инфекции, перенесенной коронавирусной инфекции, да, пациенты, которые уже ей переболели, у них бывают, наоборот, осложнения, такие как тромболитические осложнения, тромбозы различные, опять же, пневмофиброзы, то есть легочная ткань переформировывается уже в нездоровую эту ткань, вот, и они тяжело болеют уже хронически. Вот. После вакцинации мы не видели никаких осложнений. Лекамі і сродкамі індывідуальнай абароны бальніца забяспечана. Атрымалі 30 новых ложкаў для рэанімацыі. Спецыялістаў хапае. Зараз недзе 5-я частка калектыву аддзялення рэанімацыі, 1,5 дзясяткі чалавек, студэнты медуніверсітэта. Моладзь працуе ў якасці сярэдняга і малодшага медперсаналу. Медыкі клапоцяцца пра сваё здароўе. Усе, хто працуе ў чырвонай зоне, прышчэплены па ўласным перакананні. Я привитаю, мы все привиты. Я, наверное, за то, чтобы прививались людям. Пациенту находиться в том положении, в котором он должен находиться. В пропозиции это очень сложно лежать. Психологически это пациента напрягает. Вот. Естественно, нахождение в самой реанимации это тоже психологически тяжело. В том, что ты тяжело болеешь, в том, что ты непонятно болеешь, в том, что эта непонятная инфекция, она не изучена до сих пор окончательно. Это тоже тяжело, это психологически тяжело. Не в плане того, что состояние тяжелое. Пацыенты, якія трапілі ў стацыянар, шкадуюць, што своечасова не прайшлі вакцынацыю. Кажуць, сярод цяжкіх хворых, тых, хто быў прышчэплены, адзінкі, яны добра рэагуюць на лячэнне. Разарваць ланцуг распаўсюджвання каронавіруса дапаможа вакцынацыя, упэўнены спецыялісты. Каб зрабіць прышчэпку, дастаткова прыйсці ў паліклініку або спецыялізаваны пункт. Яны адкрыты па ўсёй Беларусі. Валанцёры Чырвонага крыжа дапамагаюць медыкам у вакцынацыі ад каронавіруса пажылых вяскоўцаў. ФАП у вёсцы Пестуніца. Жадаючых прышчапіцца з суседніх населеных пунктаў даставілі з усімі зручнасцямі. Пасля прышчэпкі ўсіх развязуць па дамах. Ларыса і Леонід Самусёвы шмат гадоў разам. Вакцынавацца таксама накіраваліся сям'ёй. Мы собирались сами съездить в поликлинику. Но так получилось, что предложили нам еще очень комфортно, отвезли и привезут. Быстро, удобно. Хорошо, все, мы довольны. Людзі сталага ўзросту ставяцца да здароўя свядома. Важна, каб кампанія па вакцынацыі ахапіла нават самыя аддаленыя вёскі. Дзякуючы пілотнаму праекту валанцёры прайшлі навучанне і зараз не толькі інфармуюць людзей, але і дапамагаюць тым, хто не мае магчымасці самастойна прыехаць у паліклініку. Волонтеры – люди, которые работают именно в социальной службе. Они знают население своих регионов. Мы приедем, волонтеры, мы обеспечим средствами индивидуальной защиты своих подопечных, подготовим их, мы привезем их в медицинское учреждение. Там, когда им сделают прививочку, мы еще с ними побеседуем. Это у нас на нашем языке называется психосоциальная поддержка. И затем мы их доставим назад домой. Вакцинируем мы ГАМ-ковид-вак, это российская вакцина, и вот сейчас недавно пришла китайская вакцина Верацел. Как для пожилых людей они выбирают лучше китайскую вакцину, так как там меньше противопоказаний и она легче переносится. Дастаўляць на прышчэпку тых, каму за 60 у Віцебскім раёне плануюць некалькі разоў за тыдзень. Спісы жадаючых вакцынавацца дапамагаюць складаць старэйшыны вёсак. Таксама ёсць магчымасць зрабіць прышчэпку дома. Створаны выязныя брыгады. Фармат выязной вакцынацыі ацанілі таксама на многіх прадпрыемствах.
На Полацкім малочным камбінаце прафілактыкай ковіда займаюцца ўсур'ёз. У першую хвалю хвароба выбіла з працоўнага графіка большую частку калектыва. Сітуацыя пагражала эканамічнай стабільнасці прадпрыемства. Зараз кожнаму, хто прайшоў поўны курс вакцынацыі ад ковіда, прадпрыемства выплачвае 5 базовых велічынь. На нашем предприятии в августе месяце было принято такое решение совместно с администрацией, профсоюзным комитетом о стимулировании вакцинации и выплата единовременной материальной помощи в виде 5 базовых величин, чтобы люди могли понимали о том, что работающий человек – это залог нашего предприятия, будущего нашего предприятия. Усіх жадаючых прышчапіцца вакцынуюць у здраўпункце на прадпрыемстве. Раз у тыдзень з паліклінікі праязджае ўрач і медсястра з неабходнай колькасцю вакцын. Марына Ўласенка працуе на камбінаце без малога 30 гадоў. Перажывае за роднае прадпрыемства, таму прыняла рашэнне пра вакцынацыю. Нам приходили на предприятие главврачи, санстанции представители были, все это объясняли, поэтому для себя я сделала вот такой вывод, все, сделала прививку. Вакцинировалась сама по собственному желанию. Чтобы родню свою не заразить. Предприятие материально поддержало, поэтому очень приятный сюрприз был мне. Заахвочваюць жаданне вакцыніравацца і на іншых прадпрыемствах раёна. Полацк шкловалакно выплачвае па 3 базовых велічыні. Полацкі камбінат хлебапрадуктаў дае пасля прышчэпкі дзень адпачынку. На Полацкім малочным камбінаце зараз прышчэплены кожны трэці. Захварэлі з іх 3, кажуць, перанеслі хваробу ў лёгкай форме і не шкадуюць, што зрабілі прышчэпкі. Упэўнены, вакцынацыя – дзейсны метад барацьбы з вірусам. На сегодняшний день в Витебской области провакцинировано 26,6% от всего населения. Вакцинация в последнее время больше набирает темпы. Население в большей степени, видя и ситуацию, которая происходит, в большей степени начало откликаться. И, конечно же, вакцинация у нас является добровольной, но при разъяснениях, объяснениях люди понимают в этом необходимость и, конечно же, более охотно соглашаются и идут на вакцинацию. Не лішні клопат пра чыстыя рукі, праветраныя памяшканні, маскі і дыстанцыю ў грамадскіх месцах.